Заводскія каманды мелі другі стыль, больш жорсткі, больш баявіты. І вось я спрабую, каб мы мелі свае адліччя, то есть па якім нас маглі апазнаць, што гэта тарпедавец. По манеры гульні, по паводзінам. Гэта сціпласць, па-першае. Гэта, як не вельмі люблю гэта слово, сцержань, які ёсць. Гонар за тое, што і ты маеш магчымасць далучыцца да гэтага аб'яднання, да гэтай суполкі. І заўжды гатоўнасць да канца несці адказнасць не толькі за сябе, а за сваіх сяброў. І таму тая фраза, што хлопцы перад матчам азвучваюць заўжды стаяць і так трымаць, для мяне мае сэнс у тым, што не паднімецца той, хто не падаў. Вось мы знаходзіліся амаль на дне. І ось зараз, дзякуючы намаганням як розных асоб, атрымоўваецца мелкімі, маленькімі шажкамі уздымацца. І ад гэтага мы становімся мацней і мацней з кожным крокам.